дзі чалавек загінуў яшчэ адзін пацярпеў на пажарах у вобласці за мінулыя выхадныя. У бабруйску гарэла прыватная лазня. Падчас ліквідацыі пажару выратавальнікі знайшлі цела 53гадовага гаспадара. Прычына здарэння высвятляецца. А ў магілёвіна а пажары ў прыватным жылым доме супрацоўнікі службы 101 выратавалісямі гадовага гаспадара. З дыягназам атрушвання прадуктамі гарэння яго шпіталізавалі. Спецыялісты мяркуюць, што ўзгаранне магло адбыцца-за неасцярожнасці прыкуэнння.